Лукашенко рэзка раскрытыкаваў захад і хоча аднавіць савецкую сістэму ў Беларусі. Чаму менавіта цяпер ён загаварыў пра канец жыцця і сваю незалежнасць ад усіх? Чаму Зеленскі папярэджвае Лукашэнку пра лёс Мадура і непазбежны удар у адказ на любыя правакацыі з беларускай мяжы? Добры вечар, гэта «Прасвет» і з вамі Сергей Пелеса. А со мной уже мои коллеги Виталий Цыганков, политический комментатор, Виталий, и Дмитрий Мицкевич, аналитик у сферы безпеки. Привет, Дмитрий. Вітаю. Слухайте, ну, шмат чого цікавого було в гэтым інтерв'ю. Я пропоную почати від самой такой, ну, гучной заяви. Так? Давайте послухаем Лукашенку и одразу ее прокомментуем, эту стату. Какие бы со мной переговоры Запад не вел, я прекрасно понимаю, что я не их сукин сын. Они с удовольствием меня пережуют и выплюнут. Виталий, Лукашенко фактично признал, что он сукин сын, але не их сукин сын, то бок не заходний сукин сын. Что это в ogóle за такая метафора? Что это за выраз такі? Думаю, что не все про гэта памятаюць. Так, выраз давно існуе в палітычнай гісторыі. Ёсць все-таки пасля шматлікіх спрэчак спасылка на то, что першым сказал, там ці написал американскі прэзідэнт Франклін Делано Рузвельт про нігарагуанскага дыктатара Самосу, где там, ну, его там в нейкіх запісках казалі, что гэта дыктатар, а ён адказаў, что так, ён такі вось менавіта сукін сын, але наш сукін сын, і адтуль пашло яно сэнс тое, што сапраўды чалавек не, скажем, выделяется нейкімі палітычнымі добрымі гуманнымі якасцямі, але з'яўляецца, скажем, саюзнікам. Так і Лукашенко, бачыце, як ён сказаў фактычна, ён, калі это пытанне было там дыктатараў ці не, ён гаворыць пра тое, што я не то, што не адмаўляю, што я не дыктатар, а просто гаворыць пра тое, што я не амерыканскі, я, так сказать, ясна, чый кітайскі і расійскі. Змітер, ну, месседж даволі грубы, так, грубаваты. Нават для Лукашэнкі крыху гэта перебор. Тым больш, што гэта хутчэй не на ўнутраную аўдыторыю, а на знешнюю, на вонкавую, так? Вось гэта фраза «я не іх сукін сын». Яна гучыць як спроба апраўдацца перед Крымлём, так? Ці не? Гэта таксама тут увогуле ў гэтым інтэрв'ю вельмі часта тэма гэтых апраўданняў перад Крамлём узнікала, таму што... А за што? За што ён апраўдваецца? Ён хутчэй хоча такім чынам сказаць, што я ж дзейнічаю ў вашым калінкоры. То бок хутчэй для дэманстрацыі сваёй прыхільнасці і сваіх геапалітычных, так бы мовіць, саюзаў, што ўсё ж такі, нават калі я веду перамовы там з Захадам, ён вельмі любіць падкрэсліваць, што ён знаходзіцца па іншы бок. Маўляў, я з вамі веду перамовы, і такім чынам ён таксама набівае сабе цану. Што, ну, гэта значыць, моя прыхільнасць будзе чагосьці каштаваць. Гэта не проста так робіцца, што падкрэсліць, а гэта ўсё робіцца дзеля таго, каб стварыць уражанне ў заходняй аўдыторыі, што ён нібыта робіць паслугу, што ён вядзе перамовы і гэтак далей, і таксама з пункту гледжання Крамля гэта разглядаецца такім жа чынам. Ну, значыць, мы робім вам паслугу, мы свайму васалу даем магчымасць з вамі размаўляць. Паслухаем яшчэ некалькі цытатаў, і вось наступная з гэтай серыі, так? Лукашенко даволі рэзка накінуўся на захад, агулам всю заходнюю канцэпцыю дэмакратыі, выбараў, державы, дзе пануе закон, и он все это скритиковал. Вот один из наступных фрагментов. Нам очень много советовали с Запада, подсказывали, рассказывали, как строить свою жизнь, а как вот сегодня оказалось, все это было вранье. Западное вранье. Я об этом много думаю и уже с некоторыми специалистами посоветовался, как жить дальше. Забегая вперед, скажу, что нам надо серьезно подумать над управлением страной. Может даже провести реформу управления государством, используя опыт старого. Против чего нам советовали западники бороться? Прежде всего, ваши американцы. Бороться против, по-моему, 6 статьи Конституции, где была руководящая и направляющая сила нашего общества коммунистическая партия. Пасля 32 год амаль што панавання Лукашенко прыйшоў до высновы, што оказывается, то, што Захад прапановвае, гэта все як бы фейк, это все вранье, так? А трэба вярнуцца до савецкай сістэмы. То есть думаў, і нічога лепшага, чым савецкая,
у 2026 годзе не прыдумаў. Што гэта, калі не нейкі тупік, грубо кажучы, так? Тупік ідэалагічны, в які прыйшла сістэма Лукашэнкі? Я думаю, тут два аспекта. Першы, што ён сапраўды так думае, проста, можа быць, не заўсёды выказваўся, але ён рэальна ненавідзіць дэмакратыю, ён ненавідзіць падзел уладаў, ненавідзіць то, чым жыве Захад. І это, дарэчы, ён выказваў все свае гэтыя 30 гадоў, проста в розныя перыяды вымушаны был трошки памаўкліваць, так актыўна не гаварыць. Па-другое, безумоўна, што гэта, што было ў Беларусі, это была імітацыя, якую ён падтрымліваў. Каб у нас все як у людзей. Вот нібыта ёсць парламент, нібыта ёсць прэзідэнцкія выбары, на самой справе спецаперацыя па выбарах, дзе все распісана і дзе загадзя вядомыя вынікі. Вось нібыта ёсць Конституцыйны суд, незалежныя суды, нібыта ёсць прэса. Все гэта было імітацыя, на яго прытаміла. Кожны раз, памятаеце, на 10-м годзе наелі сюжэты дэмакратыі, вот только скончым выбары, адразу мы займёмся парадкам. А што ў 20-м адбылося? Гэта траўма 20-го по-ранейшаму, яго добівае псіхалагічна. Ён баіцца, што кожныя новыя выбары, нават в стрільнай сітуацыі, которая ёсць сёння ў Беларусі, все роўна могуць прывесці да нейкіх бунтаў, да нейкіх народных паўстанняў. Таму ён вырашае, мы яшчэ не ведаем, вырашыць гэта не ён, но факт, што ён пра гэта думае, вырашае, што можа лепш перайсці да кітайска-савецкай сістэмы, дзе няма ніякіх так званых выбараў, дзе ёсць, умоўна скажем, такая Верховны Савет, ці там як хуралы в азіяцкіх краінах, якія выбіраюць кіраўніка. І гэта, безумоўна, ён ужо думае пра пераход улады, і менавіта такі вось хурал можа абраць яго стаўленніка, а можа і сына. Я думаю, перш за ўсё з гэтым звязаны яго вот гэтыя не проста ўжо думкі, а ўжо, бачыце, ён кажа, што пагаварыў са спецыялістамі, і магчыма, хутка мы пабачым, што ён зноў пачне мяняць Канстытуцыю. Во всяком разе, пра гэта можа быць аб'яўлена не так хутка, но намёкам уже зрабіў. Глядзіце, у Кітаі ёсць партыя, так? У Расіі нават ёсць шматпартыйнасць, імітацыя шматпартыйнасці, нават для Дзяржаўнай думы ёсць іншыя партыі. І ёсць галоўная партыя «Адзіная Расія», якая кіруе Расіяй. У Беларусі нічога падобнага няма. Так. Лукашенко, ён гэтага не збудаваў, у яго не было такой... Нават этого боится. Вот і мы варыянце беларускага народнага схода. Прызначаныя прадстаўнікі, якія яго выбіраюць. Нават больш-менш нейкія выбары, як в Расіі, гэта страшнавата. Давайте яшчэ одну паслухаем цытату Лукашэнкі ў працяг гэтай тэмы і працягнем нашу размову. Так вот, западники нам рекомендовали прежде всего многопартийность, потом плюрализм мнений и прочее. Они нам рекомендовали, а мы этому следовали. В авангарде шла, конечно, Россия, ельцинская Россия во главе с Ельциным. Я тут не даю ему оценок, у него много было и положительного. А следом бежали все. В наш мозг внедрили культ денег и благополучия. И, знаете, многие, потеряв ориентиры, прихватили самые лакомые куски, чтобы быть благополучным, богатым и так далее. К чему это привело? Вы это знаете, особенно на примере России. Вось на пачатку Лукашенко ж ён не хлусіць, так што сапраўды Расія. У Расіі была гэта шматпартыйнасць, там камуністы, іншыя нейкія партыі, так? Імітацыя нейкая была. Беларусі нічога падобнага не было. Все гэты 30 год Лукашенко ліквідаваў партыі. Фактычна зліквідаваў, зачысціў поўнасцю партыйнае поле. Зміцер, для чаго ён так шмат часу гэтаму прысвячае в размове з расійскім прапагандыстам англамоўным, амерыканскага паходжання? Што ён і каму прабуе патлумачыць, крытыкуючы цалкам вось гэтую канцэпцыю шматпартыйнасці, дэмакратыі заходняй сістэмы? Тут увогуле ўсё гэта выказванне вельмі смешнае, таму што пра тое, што прыхапілі нейкую частку там добра і гэтак далей, думаю, што ён не прыхапіў. Расказвае чалавек, які прыхапіў всю краіну, галоўны карупцыянер усходняй Европы. Таму што я не думаю, што нават в Расіі ёсць алігархі, якія валодаюць такімі схематозамі, якімі валодае Лукашенко і ягоны клан. Таму тут ён іх, канешне, апярэдзіў. В Беларусі ні на каго фактычна не азіраецца. Абсалютна. То бок гэта чалавек пабудаваў супермафіозную структуру ў рамках адной краіны. Яшчэ адна рэч. Ён гэта распавядае ў тым ліку, таксама ў піку тым расейцам, якія ўсё ж такі яго на той же там ельцынскі час і цяпер у Пуціна ёсць такія людзі ў кабінетах, якім ён не падабаецца. І якія яго якраз такі і в той самай
і таксама прыхватызацыі всего народнага добра абвінавачваюць. Зразумела, то, што яны не клапоцяцца асабліва пра беларускі народ, ім сваёй долі не хапае. Але гаворка аб тым, што тут таксама гэта ў піку вось гэтым персанажам. І ўвогуле, гэта вельмі цікавае спалучэнне гэтай лукашэнкавай рыторыкі, таксама з гэтым, што шматпартыйнасць, плюралізм меркаванняў, гэта ж все ягонае знакамітае «я сваю страну за цывілізованым мірам не паведу». Ну, так была такая фраза. Яму гэта чужда, ён просто не разумее, навошта гэта трэба. Мне нават спадабалася гэта культ благополучия. Які жах, люди хочуць дабрабыта, люди хочуць нармальна жыць. У нас это крамола, не пройдзе. Это гаворыць чалавеку, якога больш, чым тузін, больш 10 розных палацаў, рэзідэнцыяў, дачаў. Ніхто не можа толкам гэтага палічыць, нават адзін з хван. Сабака на стале катае. Віталь, да тебе не магу не спытаць. У нас няма гэтай цытаты, але гэта было в інтэрв'ю. Лукашенко чарговы раз іншымі словамі заявіў, што яму не так шмат засталося. Так? Вось чаму ён усё часцей гаворыць, што ён не вечны, не шмат засталося? Гэта што, нейкае такое лукавство, прабачце за тавталогію, да? Так. І гэта шчырае прызнанне, што вот мне не шмат засталося, я зараз адам моладу, будзе нейкі наступны прэзідэнт. Ну, людзі, якія зацікавіліся палітыкай не ў 20-м годзе, а это мы з вами, ведаем, што ён такое убаюківанне праводзіў ўсё жыццё. Вось, я ж не вечны, хутка у вас будзе новы прэзідэнт, ці там намікаў нейк па-асабліваму, паглядзел там то на аднаго, там то на крутого, то на некрутого, і людзі думалі, вот он уже пераемнік. А тут бац, падыходзяць выбары, і зноў Лукашенко ідзе, ну так прыйшлося, народ прымушае. Папрасіў народ. І гэта вот убаюківанне кожны раз. Вы не думаеце, што я тут буду вечны. А што на самой справе, ну, калісьці ён будзе думаць менавіта з пункту гледжання здароўя, толькі з-за гэтага, з пункту гледжання немагчымасці ўжо выконваць абавязкі пра гэты транзіт. Але пакуль, ну, не выглядае. Пакуль, вот, калі мы там змагаліся, адны гаварылі, што ён 30-м, 25-м не пойдзе, я даказваў, што пойдзе, канешне, этот чалавек вот, ні за што не адмовіцца, то на сёння можна сказаць так. Ён будзе ісці до упора, пакуль дазваляе здароўе. Калегі, у нас яшчэ ёсць два караценькія фрагменты заявы Лукашэнкі. Прапаную паслухаць адзін з іх, дзе Лукашенко апраўдваецца за свае перамовы з амерыканцамі перед Россией и Китаем. Если в России мне кто-то упрекает, что я веду переговоры с американцами, ну я могу им задать вопрос, а вы что, не ведете с американцами диалог? Ведете. Но я веду диалог с американцами не против России, не против Китая. На первой встрече я им сказал, ребята, Россия и Китай – это давние наши не просто партнеры, это наши друзья. И когда вы вводили против нас санкции, американцы и европейцы, Китай и Россия открыли нам двери. И мы за счет этого фактически были спасены. Віталь, ну ему есть за что оправдываться, ці не? Ёсць так, але он все-таки ему удаецца так хитро. Вот там далей ён сказаў в гэтым інтэрв'ю такую просто фразу, вот такая шмат чаго тлумачыць, што гэта для ЗША может быть уваход у Россию праз Беларусь. Вось он якую ролю на себе бярэ. Я карысны табе, Путин, я американцу до тебе привожу, так сказать. Я рассказываю штосьці, американцам ён кажа, што ён штосьці такое асаблівае пра Путина можа расказаць. Путин можа сказаць, што ён можа американцам добрае пра Путина сказаць і настроіць іх на супрацоўніцтва. Ён вот у гэтым хоча злавіць сваю геапалітычную рыбку сваёй патрэбнасці. І ясна, што ну, даводзіцца апраўдвацца. Мы ж памятаем, як Трамп запрасіл яго на гэту Раду міра, а ён не паехаў, таму што сечка адразу пайшла з Расіі. Папярэджанне не трэба наперад бацькі Путина в пекло лезть в американское. И он не полетел, придумал некую отмазку смешную. Але так, там постоянно такое узнікае, ему ставят чырвоныя сцяжкі. Ну ладно, домаўляйся з американцами, но занадто там не заходзь далёка. Так. У нас яшчэ один апошні фрагмент застаецца гэтага велізарнага інтэрв'ю, больш гадзіннага. Давайте послухаем, яго прокомментуем. Прочитал какую-то грязь, на меня льют диктаторы и так далее. Я к этому спокойно отношусь. Когда вы меня начали называть последним диктатором Европы, я тогда отреагировал. Ну тогда спешите, потому что я последний диктатор Европы. Отшутился. Хотя... А вы диктатор? Вы себя таковым считаете? Нет, ни в коем случае. У меня нет ресурса такого, чтобы диктовать. Вот у Трампа он есть этот ресурс. И он диктует в Венесуэле, на Кубе, пытается в Иране диктовать, Китаю, ну, всем странам что-то продиктовать. У него есть этот ресурс. Я историк.
Я знаю, как было в истории. Если у тебя нет этого ресурса, то ты не пытайся диктовать. А во-вторых, диктатура всегда приводит к какому-то поражению, к краху. Так, как произошло у вас с Ираном. Это треба заголовок, да? Диктатура приводит до краха Лукашенко. Давайте не будем комментовать. Вот диктатура приводит засюды до поражения, до какого-то краха. І кожен день в програмі. В гэтым месцы коску поставим, на але БТ. мы яшчэ вернемся до размовы з вами. Пасля сюжэта мы пракаментуем тэму, пра якую зараз распавядзем в сюжэце. Час дыпламатыі скончыўся. Кіеў пераходзіць да мовы ультыматумаў. Владимир Зеленскі папярэджвае Лукашэнку пра лёс Мадура, а украінская выведка фіксуе будаўніцтва артылерыйскіх пазіцый на мяжы. Чаму украінскі эстаблішмент загаварыў мовай сілы і ці сапраўды Масква рыхтуе новы наступ з Беларусі? Глядзіце ў сюжэце. Владимир Зеленский пасля докладу галоўнакамандуючага ўзброенымі сіламі Украіны Александра Сырскага заявіў, што на мяжы Беларусі вядзецца будаўніцтва дарог на тэрыторыі Украіны і ўзвядзенне артылерыйскіх пазіцыяў. Зеленскі ў тэлеграме паведаміў, што паводле звестак выведкі Беларусь можа быць уцягнутая ў вайну і параіў Лукашэнку не паўтарыць лёс Нікаляса Мадура. Мы лічым, што Расія зноў паспрабуе ўцягнуць Беларусь у сваю вайну. Я даручыў адпаведным каналам папярэдзіць фактычнае кіраўніцтва Беларусі пра гатовасць Украіны абараняць сваю зямлю і незалежнасць. Характар і наступствы нядаўніх падзей у Венесуэле павінны стрымаць кіраўніцтва Беларусі ад памылак. На жаль, Без тону дыпламаты прагучалі словы былога міністра замежных спраў Украіны Дмітра Кулебы, маўляў, якую б супрацьпаветраную абарону Лукашенка не выбудаваў, у выпадку атакі Украіна адкажа. Таму парада хітраму лісу была адна – не сунуцца. буде літати багато дронів, багато ракет, руйнувань. Ми будемо захищатися. І це не те, чого він хоче. Йому мрія – це зберігати Білорусь як такий квазі-острів, законсервований Радянський Союз, і щоб його солдати не гинули, щоб його міста не руйнували. Але Путін, очевидно, тягне його в цю історію. Чаму украінскі істэблішмент загаварыў моваю сілы на адрас Лукашэнкі, ці сапраўды стаўкі павышаюцца, нават калі інфраструктура дарог з беларускага боку разбудаваная. Наступу на Украіну гэта ніяк не дапаможа. За мяжой там балота, а 3 дарогі, які злучаюць краіны, і так шчыльна замінаваныя. Раніше багато дій залишалися поза публічним обговоренням. А зараз навіть така дія, як там посилення, прокладання доріг, але в той же час там наголошується і про будівництво артилерійських позицій, чи перед цим було розміщення ретрансляторів для російських безпілотників. Це все залишається в полі уваги українського керівництва. І я думаю, що такі заяви просто мають на меті подати сигнал Лукашенку. А можа, украінскае кіраўніцтва павышае стаўкі і спрабуе падняць градус дыскусіі не толькі ў беларускім пытанні. Зеленскі спрагназаваў, што абмежаванні інтэрнэту ў Расіі могуць быць падрыхтоўкай да маштабнай мабілізацыі, а мэтай мабілізацыі – новы наступ супраць Украіны або на краіны Балтыі. Засцярогі можна зразумець, бо пасля таго, як краіны Балтыі дазволілі карыстацца сваёй паветранай прасторы для беспілотнікаў, Расія можа адказаць, нават калі адказ будзе рукамі Лукашэнкі. Аднак міністр замежных спраў Эстоніі Маргус Цахкна крытычны перасцярогаў Зеленскага. Такія выказванні, па-першае, не адпавядаюць нашым выведным дадзеным і нашай ацэнцы пагрозаў. Мы не бачым таго, каб Расія канцэнтравала свае войскі або наогул як-небудзь рыхтавалася ў ваенных адносінах да нападу на НАТО або краіны Балтыі. Хутчэй наадварот. Расія знаходзіцца ў не вельмі моцным становішчы на ўкраінскім фронце, а таксама ў эканамічным плане. А вось кіраўнік МЗС Бельгіі заклікаў звярнуць увагу на пагрозы з боку Беларусі і не дапусціць фармаванню саюза Беларусі з Масквой у гэтым канфлікце. Зміцер, ну вось гэтая ваяўнічая рыторыка з вуснаў Зеленскага і Кулебы, што она азначае? Гэта значыць, што Кіеў ўжо страціў цярпенне, ну бо лёсам Мадура Лукашэнку яшчэ кіраўнікі суседніх дзяржаваў не пагражалі. Упершыню гэта. Мне здаецца, што гэта рэакцыя на тое, што адбываецца на тэрыторыі Беларусі. Мы бачым, што Расія
все больш збіраецца тэрыторыю Беларусі выкарыстоўваць в якасці плацдарма для атакі на краіны НАТО. Зараз гэта атакі гібридныя. Зеленскі таксама бачыць, што можа быць выкарыстана гэта і супраць Украіны. Зразумела. Нават тое ж самае наведзенне беспілотнікаў гэта не тая рэч, якая для Кіева надта прыемная. Канешне, ужо там ва Украіны супраць гэтага абарона разбудаваная, але ў любым выпадку гэта выдаткоўванне рэсурсаў, гэта адцягванне ўвагі, гэта тое, што прымушае напружыцца. І тут Зеленскі з другога боку, мне здаецца, выступае як хоча тут увайсці в авангард еўрапейскай палітыкі, так бы мовіць. Таму што можна будзе сказаць, я вас папярэджваў. То бок мы вам тлумачылі, што адбываецца ўсё такім і такім і такім чынам з тэрыторыі Беларусі. Сітуацыя там выглядае так. Падобна, у украінскае кіраўніцтва і украінскай выведкі значна лепшыя крыніцы ў Беларусі і значна больш інфармацыі з Беларусі, чым у выведак заходніх краінаў. Зноў жа, з прычыны культурнай блізасці, з прычыны наяўнасці грамадзян Украіны, магчыма, на тэрыторыі Беларусі. То бок ёсць тут рэчы, якія яны могуць выкарыстаць, і таму зразумела, што Зеленскі таксама в моцнай пазіцыі хоча знаходзіцца. Віталь, калі каротка, ці вось гэтыя заявы Зеленскага, Кулебы, яны павінны напужаць, занепакоіць Лукашэнку? Это такі абмен рытарычнымі ударамі, мне здаецца, даволі неабходны, як Зміцер сказаў, неабходная рэакцыя на то, што Беларусь все больш военно-прамысловым комплексам і іншымі рэчамі ўцягваецца ў вайну. Вось Зеленскі папярэджвае, але чаму бы не? Яны, можа быць, нават ведаюць характар Лукашэнкі, які, так сказать, вельмі такі псіхічна неўстойлівы ў гэтым сэнсе, і напалохаць яго лішні раз венесуэльскім варыянтам, чаму бы не? Можа, што-нибудь его ў галаву да прыйдзе. Зараз мы паглядзім сюжэт пра візіт Эммануэля Макрона, прэзідэнта Францыі ў Польшу, і ягоныя перамовы з Дональдам Тускам, прэм'ер-міністрам гэтай дзяржавы, і абмеркуем, як гэта звязана з Беларусю, як гэта можа паўплываць на нашу дзяржаву, бо гэта досыць звязаныя паміж сабой справы. Замест сталічнага афіцыёзу шпацыр па Гданьску. Эммануэль Макрон і Дональд Туск размаўляюць у ключы атам за атам. Гэта значыць французскі ядравы парасон над Польшай узамен за французскую атамную электрастанцыю Польшчы. Ці стане гэты дуэт новым рухавіком бяспекі на кантыненце, пакуль у Парыжы рыхтуюцца да змены ўлады? Сюжэт Сергея Марцалева. Bardziej do tyłu! Nie mamy miejsca! Візіт прэзідэнта Францыі ў Польшчу атрымаўся не зусім афіцыйным. Ён не спяшаючыся прагуляўся з прэм'ер-міністрам Тускам па вясноваму Гданьску, праігнараваўшы сталіцу. Палітыкі паспелі ўзнагародзіць акцёра Анджэя Северына, абмеркаваць агульныя абарончыя ініцыятывы і энергетыку. Не засталася без увагі і тэма Украіны. Мабыць, найбольш кранула тая дзяўчына, якая сказала дзякуй. Маладая украінка, якая хацела падзякаваць табе і мне за падтрыманне Украіны. Мы прымаем многіх з іх у Гданьску, у Сопаце, у Гдыні, як і па ўсёй Польшчы. Я рады, што ты таксама змог сустрэць іх на сваім шляху тут, у Гданьску. Сёння ў нас дзень польска-французскага сяброўства. Адной з ключавых тэм для двух лідараў дзяржаў быў экспарт зброі. Так, французы зацікаўленыя ў набыцці зенітных ракетных комплексаў «Пёрл» і машыны дыстанцыйнага мінавання «Баабаб». Абмеркавалі таксама будаўніцтва другой польскай АЭС. Пытанне не толькі мільярдных інвестыцый, але і энергетычнай бяспекі Польшчы. Францыя з'яўляецца вельмі сур'ёзным патэнцыйным партнёрам, калі гаворка ідзе пра будаўніцтва другой атамнай электрастанцыі. Зараз мы знаходзімся на этапе вывучэння магчымасцяў. Той, хто прадставіць Польшчы найбольш прывабную прапанову, вядома ж, стане нашым партнёрам у будаўніцтве другой электрастанцыі. Разважаючы пра энергетычную бяспеку рэгіёна, лідары Польшчы і Францыі згадалі блакаванне Армузскага праліва. На думку Дональда Туска, ад гэтага выйграе Расія, паколькі нафта, яе галоўны экспартны тавар, значна падаражэла. Французскі прэзідэнт заклікаў да зняцця блакады. Гэта мае прамыя наступствы для жыцця нашых суайчыннікаў у Польшчы, у Францыі, па ўсёй Еўропе і нават далей, па ўсім свеце. Наша пазіцыя застаецца нязменнай. Нам трэба вырашаць пытанні праз дыпламатыю. Усе павінны супакоіцца, мы павінны вярнуцца да рашэнняў, якія былі ўзгодненыя ў пятніцу. Мы павінны як мага даўжэй захоўваць рэжым спынення агню. Як сцвярджае выданне «Палітіко», падчас візіту Туск і Макрон абмяркоўвалі сумесныя ядзерныя вучэнні. Раней, у пачатку сакавіка, Макрон запрасіў шэраг еўрапейскіх дзяржаў прыняць удзел у праграме французскага ядзернага парасона для саюзнікаў на кантыненце. Яе мэтай была пабарона ад патэнцыйнай агрэсіі Расіі.
Гэтае супрацоўніцтва таксама з нашага пункту гледжання вельмі перспектыўнае. Магу сказаць, што наша супрацоўніцтва ад ядравай сферы да сумесных вучэнняў, а таксама прысутнасці французскіх салдат на польскай зямлі, 250 з іх цяпер знаходзяцца ў Польшы, будзе працягвацца. Мы будзем супрацоўнічаць, як я ўжо казаў, на больш высокім узроўні. На боевое дежурство! Заступи! Крэмль яшчэ 3 гады таму пачаў размяшчаць у Беларусі тактычную ядерную зброю. Дыскусіі ў Гданьску пра падобныя ініцыятывы Францыі и Польшчы неадкладна выклікалі рэакцыю з боку Москвы. Здесь нужно разобраться с деталями, о каком именно оружии идет речь, в каких странах. Но, безусловно, это лишний раз, наверное, показывает устремление Европы в плане дальнейшей милитаризации и нуклеаризации с точки зрения ядерного оружия. Это то, что не способствует стабильности и предсказуемости на европейском континенте. Эпоха Макрона і яго смелых ініцыятыў сыходзіць. У наступным годзе ў Францыі выберуць іншага прэзідэнта. І пакуль найбольшыя шансы мае кандыдат ад ультраправага нацыянальнага аб'яднання. Гэтая партыя можа сімпатызаваць Расіяй і ўносіць разлад у планы па агульнай абарончай і знешняй палітыцы еўразвязу. Зміцер, ну вось адразу пасля візіта Макрона ў Польшу з'явілася публікацыя на партале «Віртуальна Польска», в якой паводле крыніцаў гэтага медыа паведамляюць, што Польша з Францыяй па-за структурамі НАТО рыхтуюць вучэнні, в рамках якіх прылетаюць французскія самалёты з Францыі сюды і сімулююць ці трэнуюць паветраны ўдар ядравымі ракетамі па тэрыторыі Расіі і Беларусі. На твою думку, вось, што гэта азначае, так? То, что Беларусь з'являецца такой публікацыяй. Чаму Беларусь? Падавалася б, пагроза ядравая сыходзіць ад Расіі. Гэта лагічна, што Беларусь в такіх сцэнарах з'яўляецца, таму што калі мы вернемся, напрыклад, да таго самага сцэнару атакі на балтыйскія краіны, які мы разбіралі тыдзень таму, пра які мы казалі крышачку раней, то тут мы бачым вельмі простую рэч. Беларусь можа выкарыстоўвацца як тыл, такі плацдарм для наступу на еўрапейскія краіны. І таму у выпадку падобнай агрэсіі, у выпадку выкарыстання Беларусі ў такой якасці, трэба будзе гэты тыл знішчыць. Трэба будзе знішчыць магчымасці Расіі па лагістычнай падтрымцы сваіх аперацый. І таму гэта будзе рабіцца ў першую чаргу ў бліжэйшым тыле, пасля гэта будзе рабіцца ў далейшым тыле, для таго, каб у расейцаў не было магчымасці такія аперацыі праводзіць. І тут гэта прывітанне і Лукашэнку з ягонай палітыкай падтрымкі Расійскай Федэрацыі ва ўсіх гэтых авантурах, ну і яскравае, скажем так, выказванне такое для таго, каб расейцы зразумелі, з чым ім давядзецца сутыкнуцца у выпадку пачатку такой агрэсіі. Так, ну, бо раней мы ведаем, што ва ўсіх вучэннях Захад заўсёды альбо часта сімулявалі ядравы удар па Варшаве, напрыклад. Так. І ніколі раней не было, каб НАТО сімулявала падобны удар в адказ. Цяпер нешта падобнае ёсць, і магчыма это звязана размяшчэннем сістэмаў «Арэшнік» і тактычнай зброі расійскай на тэрыторыі Беларусі. Калегі, у нас заканчивается час. Я нагадаю, што са мной ў студыі былі Віталій Циганков, палітычны каментатор, і Дмитрий Мицкевич, аналітык у сферы бяспекі. Дякую вам, коллеги. А мы яшчэ не сканчиваем про свет. У нас еще 2 сюжеты. Заставайтеся з намі. Угоршчына развітваецца з Орбанам, але ў Брюсселе з'яўляецца новы галаўны боль. У Балгарыі на выбарах трыумфуе партыя Румена Радева, натоўскага генерала, які заклікае да прагматызму ў адносінах з Крамлём. Ці стане Сафія чарговым траянскім канём Расіі ў Еўропе і як на вынікі галасавання паўплываў расійскі тік-ток? Разбіраўся Віталь Бабін. Упэўнены поспех без неабходнасці фармаваць кааліцыйны ўрад. Набраўшы на парламенцкіх выбарах у Балгарыі амаль 45% галасоў, партыя былога прэзідэнта Румена Радева атрымала бальшыню мандатаў у парламенце. Лідар прагрэсіўнай Балгарыі абяцае змагацца з карупцыяй, стрымліваць інфляцыю і праводзіць больш незалежную ад Брусэлю вонкавую палітыку ўнутры еўразвязу. Where the people are free
Я спадзяюся, што мы будзем развіваць практычныя дачыненні з Расіяй, заснаваны на ўзаемнай павазе і роўным стаўленні. Гэта наш падыход да Расіі. Мы павінны паважаць нашу гісторыю. Вы ведаеце ролю Расіі ў вызваленні Балгарыі. Гэта вельмі важна, і, вядома, мы ніколі не забудзем гэтага. Але сённяшнія дачыненні павінны грунтавацца на практычным падыходзе, асабліва ў эканоміцы, асабліва ў бяспецы. Я веру, што ў будучыні будуць зробленыя крокі, каб нарэшце наладзіць адносіны паміж Еўропай і Расіяй на аснове пагаднення аб бяспецы. Гэта надзвычай важна для нашай будучыні. Расія сапраўды вызваліла Балгарыю ад асманскай акупацыі ў 19 стагоддзі, таму заявы будучага кіраўніка балгарскага ўраду ў Крамлі сустрэлі з пэўнай долей энтузіязму. Я думаю, что пока преждевременно было бы делать такие широкие выводы о том, что поменяется общеевропейский климат. Все-таки мы видим, что из Брюсселя идут заявления совсем иного характера, но нам, конечно же, импонируют слова и господина Радева, который выиграл на выборах. Таксама пазіцыя іншых еўрапейскіх палітыкаў, якія падтрымліваюць дыялог з Расіяй, дадаў прэсавы сакратар Уладзіміра Пуціна, не назваўшы, што праўда, канкрэтных прозвішчаў. На нядаўніх парламенцкіх выбарах у Угоршчыне пасаду прэм'ера гэтай краіны страціў Віктор Орбан, урад якога меў шчыльныя сувязі з Масквой. У еўразвязе ўздыхнулі з палёгкай, аднак у выніку Брюссель чакала новае выпрабаванне. Балгарыя унікальная. У адрозненне, скажам, ад Угоршчыны ці Славаччыны і Чэхіі, дзе мы назіраем усплёск правых папулістаў, Балгарыя мае моцныя культурныя, моўныя і гістарычныя сувязі з Расіяй. І ўсё яшчэ існуе вялікі адсотак пажылога насельніцтва, які памятае старыя добрыя часы. Яны маліліся ў той жа царкве, па сутнасці, што і Расія. І для балгараў успаміны пра час жыцця ў савецкім блоку, сувязі з Расіяй не такія ўжо і дрэнныя. Сам 62-гадовы адстаўны натаўскі генерал і пілот супакойвае балгараў. Сафія працягне еўрапейскі курс, нягледзячы на ягоную рэпутацыю прарасійскага палітыка, якая цягнецца за ім ужо даўно. 10 гадоў таму, калі Руман Радаў вылучаўся на пасаду прэзідэнта гэтай краіны ад пераемніцы камуністычнай партыі, балгарскай сацыялістычнай партыі, у медыях з'явілася інфармацыя, што ягоную кандыдатуру узгаднялі ў Маскве. У 2021 годзе, калі ён пайшоў на другі прэзідэнцкі тэрмін, Радаў заявіў, што акупаваны ўкраінскі Крым належыць Расіі. Нягледзячы на тое, што ён асудзіў паўнамаштабнае ўварванне Крамля ва ўкраіну, паступова з працягам вайны рыторыка Радава ўсё больш набывала антыукраінскія і антыеўрапейскія рысы. Падчас свайго прэзідэнцтва ён выступаў у прыватнасці за ўзнаўленне імпарту энергарэсурсаў з Расіі. Менавіта таму Масква і паставіла на лідара прагрэсіўнай Балгарыі, лічаць прадстаўнікі балгарскай апозіцыі. Если раньше они финансировали и поддерживали более радикальную позицию поддержку России, то сейчас мы, конечно, видим переформатирование всех популистских пророссийских партий в более балансированную позицию в отношении Европейского Союза, в отношении России, просто чтобы понравиться большему количеству электоратов. Прамого ўмяшання ў балгарскія выбары з боку Крамля не заўважылі, аднак прыхільнікі апазіцыі фіксавалі актыўны ўдзел у перадвыбарчай кампаніі былых высокапастаўленых афіцэраў, якія маюць шчыльныя сувязі з Расіяй. Таксама назіраліся маштабныя кампаніі дэзінфармацыі ў сацыяльных сетках. Шматлікія профілі актыўна прасоўвалі аднаго кандыдата, чыя партыя ў выніку і перамагла на парламенцкіх выбарах. В тиктоках выходили какие-то видео, где был хэштег на русском «рекомендации». У нас нет такого слова «рекомендации» в болгарском языке. Такой хэштег используется только в русскоязычных соцсетях. Поэтому для нас, для меня лично, абсолютно очевидно, что Россия поучаствовала в этих выборах в том числе. Зрэшты, па выніках мінулых выбараў у балгарскі парламент прайшла і адкрыта прарасійская партыя адраджэння, якая набрала крыху больш за 4% галасоў. Што праўда, будучы прэм'ер Руман Радаў пакуль не выказаў жадання супрацоўнічаць з гэтай палітычнай сілай. Пятый год войны ставить российскую экономику на колени. Нават Эльвира Набиуллина не может стрымать инфляцию и кадровый голод, а Путин уже публично выказывает незадоволенность. Чему военный перагрэў вядзе Россию до финансового пике и ці станут белорусские заводы апошнім выратавальным колом для Кремля? Разбираемся в сюжете. И я искренне считаю, что мы в беде. Уже 2 месяца подряд
экономическая динамика, к сожалению, снижается. Я такое грустное заседание давно не видел. По осени нас ждут то, что случилось в 2017 году. Расійская экономика імкліва падае. Гэта больш не сакрэт, а прадмет афіцыйных дыскусіяў. В этом году мы видим, что инфляция замедляется. Центральный банк постепенно снижает процентные ставки. Это значит, что мы отказались от цели 4% на этот год. Или есть какие-то другие причины, почему, несмотря на то, что до конца года еще 3 квартала, Центральный банк не стремится достичь 4% в этом году. Наивно считать, что при более высокой цели по инфляции будут более низкими ставками. Ровно наоборот. Ровно наоборот. Это ответ тем, кто как раз предлагает, давайте мы будем иметь большую инфляцию. Хмары згушчаюцца над Эльвірай Набіулінай, якая больш як 4 гады стрымлівала падзенне расійскай эканомікі, пакуль Кремль вёў і дагэтуль вядзе вайну супраць Украіны. Рассчитываю сегодня услышать подробные доклады о текущей ситуации в экономике, о том, почему траектория макропоказателей пока находится ниже ожиданий. Причем ниже ожиданий не только экспертов, аналитиков, но и прогнозов самого правительства, а также Центрального банка России. Трэба спыніць вайну. Сказаць пра гэта Пуціну прама ніхто не рызыкне, толькі нацякнуць у гэткай форме. Тот рынок труда, который мы имеем, отсутствие практически безработицы, ограничение доступа к трудовому ресурсу, демонстрирует рост заработных плат выше, чем рост производительности труда. Это создает инфляционное давление. Параллельно значимая часть бюджета направлена на реализацию целей СВО, которые не создают в моменте предложения товаров и услуг. И все это создает очень сложные условия. Россия выдаткоўвае на войну 70% бюджета, або звыш за 5% ВУП. Вось слайд прадэманстраваны міністрам обороны России Сергеем Белоусовым на калегіі ў мінулым снежні. Гэта прывяло до таго, што сёлета ў першыя месяцы ВУП скараціўся на 1,8%. То бок скарацілася вырабніцтва і колькасць паслугаў, падаюць заробкі, людзі сталі больш ашчаджаць. Праз гэта зачыняецца малы і сярэдні бізнес, скарачаецца колькасць тавараў на паліцах. Пры гэтым упершыню ў гісторыі сучаснай Расіі эканоміка сутыкнулася з недахопам працоўнай сілы, кажа Набіуліна. Именно это и то, что инфляция к началу прошлого года разогналась до 10%, это и есть свидетельство перегрева экономики. І гэта пацвярджаюць эксперты. Военно-прамысловы сектор перацягнуў працаўнікоў з грамадзянскага. Астатнія, хто сышоў на вайну, хто выехаў. Да таго, паляпшэнню сітуацыі не спрыяе і жорсткая міграцыйная палітыка. Плюс, мне кажется, важно еще упомянуть то, что упомянуть слона в комнате, это высокая ключевая ставка, из-за которой компании должны брать кредиты и тратить огромные деньги на их обслуживание. Там 9, кажется, раундов подряд у Центрального банка было снижение этой ставки, сейчас на 15% или 14,5%. Но это все равно двузначное, очень высокое значение, которое вынуждает компании тратить много денег тупо на обслуживание кредитов. Узровень экспорту и импорту постоянно снижается, признае Набіуліна. Параллельный импорт вымагае больших выдаткаў. Отсутность доступу до еўрапейскіх и американских компонентов праз санкции до того ж поставила под пагрозу вырабніцтва боевых дронов, якімі Россия воюе супраць Украины. Украинский пранкер Яўген Вальноў выклаў запись закрытого паседжання Мінпрамгандлю. То есть если брать вот просто электрику, то есть это 90% это всегда у нас идет иностранное сырье. Не ўратуе расійскую эканоміку і нафтагазавы сектор, піша Bloomberg, калі расійскія ўлады вырашаць выкарыстаць дадатковыя нафтавыя даходы, якія Кремль атрымаў праз высокія кошты на нафту на тле вайны на Блізкім Усходзе, гэта ўзмоцніць інфляцыйны ціск і дасць яшчэ одну падставу захоўваць высокую стаўку Цэнтрабанку. Эканоміка на мяжы рэцэсіі, лічаць аналітыкі. Я не думаю, что ситуация как минимум в краткосрочной, среднесрочной перспективе могла бы измениться из-за всех этих проблем, но если подытожить, то замедление экономики в конечном итоге ударит просто по всем потребителям, которые сейчас живут в России. Па сутнасці выхад застаецца толькі адзін – скарачаць астатнія затраты. Напрыклад, сацыяльныя ды і іншыя праграмы. Бо відавочна Расія не плануе спыняць вайну і сектор ВПК, у якім, дарэчы, таксама задзейнічаны і рэжым Лукашэнкі. Гэтая галіна працягне працаваць, а для беларусаў, якія ва ўласнай краіне не могуць зарабіць, можа агарнуцца яшчэ і працай.
Сябры, ну можа гэта яшчэ не піке, але працэс гэты неумольны, і пытанне толькі ў тым, калі гэты спад расійскай эканомікі пачнецца і пацягне за сабой і беларускую эканоміку. Гэта ўсё на сёння ў прасвеце. Для вас працавалі я, Сергей Пеляса, уся каманда нашай праграмы. Калі ласка, калі для вас бяспечна, каментуйце гэта відэа, вяртайцеся да яго, вы можаце знайсці яго заўсёды на сайце belsat.eu, а таксама, нават прапаноўвайце свае тэмы. Хто ведае, можа быць, мы адну з тэмаў рэалізуем у прасвеце. Дзякую вам за ўвагу, бывайце і трымайцеся.